Захаванне гістарычнай памяці: менавіта з гэтай мэтай быў адкрыты музей чыгуначнай тэхнікі ў 2002 годзе. Бо Брэсту ёсць што ўспомніць. Будучы буйным чыгуначным вузлом у розныя эпохі, ён захаваў узоры чыгуначнай тэхнікі за доўгі перыяд развіцця чыгункі ў Беларусі. Сёння дадаткам да экспазіцыі пад адкрытым небам стаў выставачны павільён, дзе можна ўбачыць макеты лакаматываў, якія працавалі ў розныя гады, прадметы побыту, інструменты чыгуначнікаў розных эпох і многае іншае. Совершенствование музейного комплекса, оно будет продолжаться. Сохранение истории и сохранение этого прошлого – это очень важно не только для белорусских железнодорожников, но и в целом, наверное, для каждого жителя нашей страны и государства в целом. И время идет стремительно вперед, и то, что сегодня мы пользуемся, это завтра, может, станет экспонатом, который тоже здесь найдет свое место. Ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця выставачнага павільёна прыняў удзел кіраўнік горада Аляксандр Рагачук. Огромное спасибо за такой замечательный подарок к празднику города, который стартовал сегодня, 990-летию. Я не побоюсь этого слова, что масштаб этого подарка соответствует подарку к тысячелетию. Поэтому будем считать, что уже галочка в отношении железной дороги у нас есть. И я не сомневаюсь, что объект этот еще станет более популярным. Музей чыгуначнай тэхнікі ўваходзіць у топ турыстычных аб'ектаў горада. Толькі з пачатку гэтага года яго наведалі ўжо больш за 18 тысяч чалавек, а новая выставачная кампазіцыя – нагода схадзіць у музей паравозаў і для жыхароў Брэста. Ірына Карольчанка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».